У дзень дзяржаўных сімвалаў Беларусі ў Віцебску адкрылі плошчу сцяга і герба. Урачыстая цырымонія аб'яднала сотні гараджан. Лакацыя ў парку тысячагоддзя – гэта сімвал міру, стваральных ініцыятыў і згуртаванасці беларусаў. Тут плануюць ладзіць важныя мерапрыемствы. Пра знакавую для ўсяго рэгіёна падзею рэпартаж Сергея Іскола. Дзень дзяржаўнага сцяга, дзяржаўнага герба і дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь у Віцебску адсвяткавалі ў парку тысячагоддзя. Урачыстасць арганізавалі на новай лакацыі – плошчы дзяржаўных сімвалаў. На флагштоку вышынёй з 20-павярховы дом узнялі сімвал нашай нацыянальнай ідэнтычнасці. Побач кампазіцыя з гербом і тэкстам гімна Беларусі. На новай плошчы устанавілі святлодыёдныя экраны, інтэрактыўную інфармацыйную панель, добраўпарадкавалі тэрыторыю. У важны для краіны дзень усе разам ушанавалі дзяржаўныя сімвалы. Добраўпарадкаванне плошчы пачалі летам мінулага года. Тут кожны элемент адлюстроўвае любоў да бацькаўшчыны. Асабліва ўрачыстым дзень стаў для моладзі. Маладое пакаленне прысягнула на вернасць дзяржаўным сімвалам Рэспублікі Беларусь. Клянемся ў вернасці дзяржаўнаму сцягу Рэспублікі Беларусь, дзяржаўнаму гербу Рэспублікі Беларусь, дзяржаўнаму гімну Рэспублікі Беларусь и нашей родиме. Для меня это было очень волнительно, так как это достаточно такой запоминающийся момент и очень важный момент, как я считаю, даже в жизни города. Чувствуется, конечно же, гордость за наше прошлое, гордость за наше будущее, так как Беларусь не стоит на месте, она развивается. Урачыстая цырымонія адкрыцця плошчы аб'яднала прадстаўнікоў абласной і гарадской улады, грамадскіх аб'яднанняў і палітычных партый, моладзі і гасцей са Смаленскай вобласці Расіі. Нашы дзяржаўныя сімвалы пра мір, згуртаванасць, гісторыю і будучыню, якую мы будуем разам. Это невероятная гордость, это невероятное ощущение радости за нашу страну, за то, что молодежь чтит наши государственные символы. В национальных символах отражается все важное, что происходит в нашей республике, наши богатые традиции страны. Плошча сцяга і герба не проста прыгожае месца для сямейнага адпачынку, а сапраўды знакавая лакацыя. Тут плануюць праводзіць важныя мерапрыемствы, прыняцце прысягі, пасвячэнню піянеры і ўручэнні пашпартоў. Такие же чувства было, когда мы поднимали на самой высшей точке исполкома флаг. И здесь, я думаю, знаковое место, которое тоже будет жить, займет свое место и в культурном маршруте города Витебска, ну и во всех мероприятиях важных. Здесь тоже будет много людей. Мы берем пример с того, как возведено это замечательный постамент с флагом. Мы, конечно, у себя постараемся то же самое сделать. Такие мероприятия характеризуют, что Беларусь сохраняет свое историческое наследие, чтит память, но и самое главное, устремляется в перспективное экономическое развитие. У гэты ж дзень кіраўнік рэгіёна разам з губернатарам Смаленскай вобласці ўшанавалі памяць загінуўшых у гады Вялікай Гайчыны вайны і ўсклалі кветкі да мемарыяльнага комплексу ў гонар савецкіх воінаў-вызваліцеляў, партызан і падпольшчыкаў Віцебшчыны. Брацкія народы робяць усё, каб захаваць гістарычную праўду і не дапусціць перапісвання гісторыі. У юбілейны год вялікай перамогі гэта асабліва важна. Сергей Іскол, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебск.